На пачатак святой Імшы заспяваем нумар 45. Езу, у сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш, што для Цябе чыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і душу чыстай захаваць. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. З Божай дапамогай, дарагія браты і сёстры, сёння распачынаем перажыванне святога пасхальнага трыдуума. Лацінскае слова «трыдуум» азначае, конечно ж, перадусім не гэты часовы адрэзак, але у каталіцкай традыцыі гэта тры падзеі: мука, смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста. І сёння мы з вамі ўжо распачынаем перажыванне менавіта гэтага асаблівага часу, часу, калі Гасподзь дзейнічае асаблівым чынам. Конечно, збірае нас сёння імша Вячэры Пана, у цэнтры якой стаіць сакрамент Эўхарыстыі, дар самога Госпада, самога нашага Збавіцеля, і сакрамент святарства, бо гэта Хрыстос нам дае святароў, сваіх такіх слугаў, каб праз іх рукі мы маглі атрымліваць цела Хрыста. Але таксама сёння Хрыстос, мы будзем перажываць, як Хрыстос быў кінуты ў вязніцу, быў збіты, збічаваны. Будзем перажываць гэта асаблівым чынам. Нягледзячы на тыя няпэўнасці, якімі, напэўна, напоўненыя нашыя сэрцы, будзем прасіць Божых ласкаў, каб мы гэты час не проспалі. Станем у праўдзе перад Панам і вызнаем нашыя грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. сваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне народны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найсвяцейшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, мы ўшаноўваем найсвяцейшую вячэру, падчас якой Твой адзінародны Сын, перад тым, як аддаць сябе на смерць, пакінуў Касцёлу новую і вечную ахвяру і пасілак сваёй любові. Просім Цябе, дай нам з гэтай вялікай таямніцы чэрпаць паўнату жыцця і любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў Пан Майсею і Аарону ў зямлі егіпецкай: «Месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраэля і скажыце: у 10-ы дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці. Разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас на 14-га дня гэтага месяца. А пасля ўсяго грамада Ізраэля зарэжа яго на змярканні. І возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго, сцёгны вашы будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан. І будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Кіліх запавету, гэта кроў Збаўцы. Ахвяру хвалы і буду заклікаць імя Пана. Выканаю свае абяцанні для Пана перад усім Яго народам. Келіх запавету — гэта кроў Збаўцы. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта Цела Маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на Маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў Крыві Маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на Маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль Ён не прыйдзе». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Даю вам новую запаведзь, каб любілі адзін аднаго, як Я палюбіў вас. Хвала Табе, Валадар вякоў. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Перад святам Пасхі Езус, ведаючы, што прыйшла гадзіна Ягоная перайсці з гэтага свету да Айца, палюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты іх палюбіў. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды, Сымона Іскарыёта, каб выдаць Яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі Ягоныя, і што Ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў з-за стала, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра, той сказаў яму: «Пане, Ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што Я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: «Не, не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са Мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму толькі трэба ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе». Бо ведаў, хто выдасць Яго, таму і сказаў: «Не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што Я зрабіў? вам. Вы мяне называеце Настаўнікам і Панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, Пан і Настаўнік, абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Прысядзьце, будзь ласка, дарагія. Чарговы Вялікі чацвер у нашым жыцці. Конечно же, гэта такі Вялікі чацвер і ўвогуле трыдуум, можна сказаць, будзе ў нас незвычайны, вядома, з гэтай пандэміі каронавірусу, але, ведаеце, усё спіхваць толькі вось на гэту, так было б надта прымітыўна. Няўжо настолькі наша вера слабая, настолькі наша вера кволая, што нейкая пандэмія можа нам нейкім чынам перашкодзіць перажываць трыдуум? Перажываць трыдуум, я не гавару пра тое, што будзем у касцёле ці не, гэта трошкі іншая справа, але ўвогуле перажываць трыдуум. Няўжо настолькі гэты каронавірус больш магутнейшы, чым нават савецкая ўлада, якая садзіла нашых святароў у вязніцы, да, то есть закрывала касцёлы, а людзі перажывалі трыдуум, як маглі. Нягледзячы на тое, што, зноў жа, што рабілі спіскі і записывали, да, то есть хто там пашоў у касцёл, да, калі там выключалі, ну, там, публічна з гэтага высмейвалі і гэтак далей. Таму для нас таксама гэтая сітуацыя такая нагода задуматься, у каго я веру, у што я веру. І, конечно ж, адказ на гэта нам дае асаблівым чынам святы пасхальны трыдуум, які мы з вамі сёння распачалі перажываць, Вялікі чацвер, сакрамент, у цэнтры гэтага дня ёсць сакрамент святарства, бо мы ўспамінаем, што Хрыстос устанавіў святарства менавіта ў гэты дзень, і таксама молімся за нашых святароў, за біскупаў, папу рымскага, але таксама за ўсіх тых, хто намі апякуецца, хто нас хрысціў, хто нас вядзе і вёў па духоўным жыцці. Але сакрамент Эўхарыстыі. Гэта самы вялікі дар, які даў нам сам Хрыстос, даў самого сябе. Даў для таго, каб мы не былі галоднымі, даў для таго, каб мы не сасмяглі. Але паглядзіце, як дзіўна, ну, так, трошкі незвычайная гісторыя, што дзень святарства Эўхарыстыі, а Хрыстос нам дае Евангелле, Касцёл Божы нам дае Евангелле, у якім няма апісання устанаўлення Эўхарыстыі, а ёсць што? Апісанне таго, як Хрыстос абмываў ногі сваім вучням. І тут для нас такі напамін аб тым, што і святарства, і Эўхарыстыя, і ўвогуле ўсё духоўнае наша жыццё такой залатой ніццю пранізвае адно слова, якое сёння Хрыстос хоча нас навучыць. Гэта слова, конечно ж, любоў. Любоў. Любоў Божая, якая павінна напаўняць наша сэрца. Любоў Божая, якой вельмі часта, ведаеце, у нашым жыцці не хапае. І тая любоў, якой мы павінны, як веруючыя людзі, павінны пастаянна вучыцца. Для таго, каб менавіта быць ягонымі вучнямі. Хрыстос уніжваецца перад сваімі вучнямі, бо, ведаеце, гэта, зноў жа, трэба помніць гэты ўвесь кантэкст, калі настаўнік, это тое самае, што возьмем, не знаю, рэктар там універсітэта, там, самай акадэміі, да, возьме, там, не ведаю, памые ногі студэнту, і ще й двоечнику, да? Ну, то есть, ну, цяжка нам гэта уявіць, да? То есть, это куды рэктар там акадэміі, там, ці там прэзідэнт, напрыклад, да? То есть, хоць гэта было б вельмі карысна, перадусім для прэзідэнта, але таксама для гэтага чалавека. Таму што, зноў жа, Хрыстос нас сёння праз гэты Гэты жэст сімвалічны вучыць нас таго, каб мы менавіта любілі адзін аднаго. Каб мы не баяліся схіліцца адзін над адным, каб мы не адварачвалі, можа, наш позірк адзін ад аднаго. Каб мы не былі звярамі, але былі менавіта людзьмі. Людзьмі, якіх стварыў Гасподзь. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе, прыпамінае нам сёння у другім чытанні апостол Павел, кажучы менавіта, паказваючы нам, што кожная Эўхарыстыя — гэта абвяшчэнне смерці Пана. Кожная Эўхарыстыя — гэта той сакрамент ахвяры Езуса Хрыста, той сакрамент любові, які паказвае нам, наколькі Бог нас любіць і вучыць нас любіць. Не толькі на словах, не на словах, але нашым жыццём. Таму ёсць падчас Эўхарыстыі гэтае прызнанне грахоў. Як жа важна, каб мы прасілі адзін аднаго прабачэння. Таму ёсць знак спакою. І мы павінны дзяліцца, як бы нам цяжка, можа, часам не было, мы павінны адзін аднаго прабачаць і таксама прасіць прабачэння. І жадаць адзін аднаму добра, а не зла. Тады ў вашым жыцці штосьці зменіцца. «Новую запаведзь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас». Таму, дарагія, не забудземся аб тым, як нас Гасподзь палюбіў, як цярпеў за нас страшэнныя пакуты, як паслязаўтра будзем перажываць, як Ён паміраў за нас. Будзем нястомна мець перад вачыма прыклад Езуса, які любіць, Езуса, які хоча, каб мы любілі. Узнясём да Яго нашыя супольныя просьбы і малітвы. Молімся за Божы Касцёл, каб збіраў чалавецтва за супольным эўхарыстычным сталом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Пан Бог даў яму ласку вернага служэння Божаму люду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанаю і глыбокай вераю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўдзельнікаў рэлігійных рухаў, каб яны клапаціліся аб распаўсюджанні добрай навіны ў сучасным свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы зразумелі, што ў кожнай святой імшы здзяйсняецца адкупленне чалавека і свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас усіх тут сабраных, каб мы плённа перажывалі гэты святы час. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хворых людзей, асабліва за людзей, якія церпяць на хваробу пандэміі каранавірусу, каб мы таксама за ўсіх лекараў, якія змагаюцца за кожнае жыццё, каб Гасподзь іх благаславіў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, аб усім гэтым просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Заспяваем нумар 48. «Ты мая радасць». Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой, Ты мая радасць, о. сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела, за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў, за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы пра Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адорваць спакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам. І ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць. За сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі Пан наш Езус Хрыстус быў аддадзены за нас, найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад усіх ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Складаем яе Табе на ўспамін таго дня, калі наш Пан Езус Хрыстус наказаў вучням сваім здзяйсняць таямніцы свайго цела і крыві. Захавай дні нашыя ў Тваім спакоі. Збаў нас ад вечнага суджэння і далучы да Тваіх выбраных. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалай і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёй Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі, дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей, гэта значыць сёння, Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця хвале. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спаганна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрахама і святую, ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізэдек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнавам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Луцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, Як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Памолімся малітвай праслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлены, Хай Будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, Сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Устанем. Гэта цела маё, якое даецца за вас. Гэта келіх новага запавету ў крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будзеце спажываць, на ўспамін пра мяне. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб мы у часовым жыцці, умацаваныя вячэраю Твайго Сына, заслужылі стаць удзельнікамі Яго нябеснай гасціны, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Амэн. Дарагія, паводле традыцыі, якая існуе на нашых землях, вось цяпер, пасля гэтай апошняй малітвы, у імшы вячэры Пана, заўсёды Найсвяцейшы Сакрамент пераносіцца ў сімвалічную цямніцу, да, якая у нас таксама ёсць, у сувязі так, паводле рэкамендацый, якія ёсць менавіта ў сувязі з гэтай пандэміяй, то рэкамендуецца, каб Найсвяцейшы Сакрамент застаўся ў алтары. Таму цяпер у нас адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту. Мы на пачатак заспяваем суплікацыю Святой Божай нумар 77. Пасля мы памолімся некаторымі малітвамі, і на гэтым такая публічная наша малітва закончыцца. Сегодня не уделяется благословение, то есть молитва как бы не заканчивается, да, то есть она как бы завтра протянется. Завтра, то есть у 19 гадзіне, калі мы далей працягнем нашу малітву, асаблівым чынам разважаючы над мукай і смерцю Езуса Хрыста, калі будзе чытацца літургія мукі Пана, калі мы будзем ушаноўваць крыж святы, калі ён таксама будзе адчынены, да, то есть цяпер ён там сімвалічна закрыты. І калі таксама будзем мець магчымасць прыняць святую камунію заўтра, запрашаю вас таксама трываць у гэтай Божай любові. Сёння, паглядзіце, Хрыстос нас вучыць гэтай любові як дару. Таму што і Еўхарыстыя, і святарства ёсць даром. Ніхто гэтага не запрацаваў. І мы, дарагія, маем магчымасць быць на святой імшы не таму, што мы нейкія крутыя, да, ці мы там такія здаровыя, да. Гэта дар, дар, які дае нам Хрыстос, і вучыць, каб мы таксама вучыліся быць дарам адзін для аднаго. Гэта вельмі. Няпроста, бо часам гэты дар хочуць адкінуць, допустим, альбо ёсць выгляд такі, што можа нам здавацца, што гэты дар нават не патрэбны можа быць. І гэтае адчуванне меў таксама, пэўна, Хрыстос меў гэта адчуванне, ну, вы паглядзіце, як ён маліўся у садзе Аліўным. Ойча, няхай станецца Твая воля, але маліўся аб тым, каб таксама, калі гэта можа, калі гэта магчыма, аддаліць мне гэты келіх. І часам я думаю, што ў нашым жыцці таксама можуць узнікаць такія думкі, там, не ведаю, не быць святаром. Прабачце. Але такія думкі, я думаю, святар, кожны святар раз у жыцці, прынамсі раз у жыцці, напэўна, такія, і не раз у жыцці, напэўна, такія думкі ўзнікаюць тады, калі цяжка, калі нязручна. Я думаю, не раз таксама муж і жонка, таксама такія думкі ўзнікаюць. Не раз студэнт, можа, які там, ну, штосьці не атрымліваецца, да, то есть это, і нават калі ўжо шмат адвучыўся, часам хочацца кардынальна памяняць, да, сваё жыццё. Вось. Не раз хочацца там, можа, нават часам хочацца абоі нейкія пераклеіць, шпалеры, да, то есть, бо ўжо задаўбалі, прабачце за слова. Вось як жа важна, каб мы імкнуліся, помимо гэтых вось гэтых праблем, імкнуліся быць дарам, гэта значыць вучыліся ад Хрыста быць дарам і для сябе, але таксама для тых, хто побач з намі. Не развітваюся, таму будзем далей працягваць маліцца. Заспяваем суплікацыю нумар 77. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Пане Езу, хочам чуваць з Табою, прысутным у Найсвяцейшым Сакрамэнце. Хочам ушанаваць Цябе з верай і любоўю, а таксама, усведамляючы сваю віну, прагнем злучыцца з Тваім цярпеннем у аліўным садзе. З Евангелля паводле Марка. Калі яны прыйшлі ў мясціну, якая называлася Гетсеманія, Езус сказаў вучням сваім: Пасядзіце тут, пакуль я памалюся. І ўзяў з сабою Пятра, Якуба і Яна, і ахапіў яго страх і трывога. І сказаў ім: Сумная душа мая аж да смерці, застаньцеся тут і чувайце. І, адышоўшы крыху, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая часіна, і казаў: Абба, Ойча, ты ўсё можаш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не чаго я хачу, а чаго ты. Калі вярнуўся, знайшоў іх спячымі і сказаў Пятру: Сымоне, спіш? Ты не мог чуваць адной гадзіны? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Сапраўды, дух ахвочы, але цела слабое. І, адышоўшы, маліўся далей, кажучы тыя самыя словы. І, вярнуўшыся зноў, знайшоў іх спячымі, бо вочы іх стаміліся, і не ведалі яны, што яму адказаць. І прыйшоў ён трэці раз і сказаў ім: Вы ўсё яшчэ спіце і адпачываеце? Досыць, настала гадзіна. Вось аддаецца Сын Чалавечы ў рукі грэшнікаў. Устаньце, хадземце, вось наблізіўся той, хто выдае мяне. Пане Езу Хрысце, Ты ў аліўным садзе ўзносіў да Айца просьбы моцным голасам і са слязьмі, і навучыўся паслухмянасці праз тое, што выцерпеў. Просім Цябе з глыбокай верай і надзеяй, і разам хочам усклікаць. Будзем паўтараць: змілуйся над намі, змілуйся над намі. Пане, праз Тваю паслухмянасць Айцу сярод змаганняў і цярпення, Змілуйся над намі. Пане, праз страх і смутак аліўнага саду, Змілуйся над намі. Пане, праз трывалую малітву да Айца, Змілуйся над намі. Пане, праз прыняцце келіха горычы, Змілуйся над намі. Пане, праз адзіноту сярод спячых апосталаў, Змілуйся над намі. Пане, праз Твой крывавы пот, Змілуйся над намі. Езу ў садзе аліўным, суцяшыцелю ўсіх церпячых, Змілуйся над намі. Езу, выдадзены ў аліўным садзе сваім вучням, Змілуйся над намі. Езу, Ты ў садзе аліўным даеш нам прыклад прыняцця волі Айца. Змілуйся над намі. Божа, дзякуем Табе за Тваю вялікую любоў да нас, бо яна праз аліўны сад прывяла Цябе да крыжовай смерці, збавіўшы моц, якую Ты укрыў для нас у найсвяцейшай Эўхарыстыі. Учыні, каб мы на Тваю бязмежную любоў адказвалі нашай любоўю да Цябе, Пане, цяпер і навекі. Амэн. Цяпер будзе магчымасць у цішыні падараваць Езуса ў найсвяцейшым сакраменце. Гэта можна будзе зрабіць на працягу паўгадзіны.